Вітаю вас на нашым новым падкасці. Будзем далей рухацца ў Божай любові і адкрыцці. Далей будзем жыць, а не выжываць. Сёння мы з вами пагаворым пра свята Пятидесятніцы ці свята Троіцы, як яго яшчэ называюць у нашай краіне. Пагаворым пра яго сэнс і значэнне ў часы вучняў Хрыста і зараз. Я спадзяюся, вы памятаеце з мінулых выпускаў, што ў габрэйскага народа было свята Песах, што дакладна перакладаецца як прайсці міма. Гэта свята было сімвалам выратавання габрэйскага народу, калі ён быў выведзены з егіпецкага палону. Кроў ахвярнага ягняця, якой памазвалі вушакі дзвярэй габрэйскія сем'і, стала знакам для анёла-нішчыцеля, і пакаранне абмінала гэтыя дамы. І ўсё гэта сталася знакам і правобразам Пасхі Новага Запавету. У той жа самы дзень, але праз тысячы гадоў, кроў Божага Сына стала крывёй, якой ён збавіў усё чалавецтва і адначасова збавіў непасрэдна асобу, цябе і мяне. Габрэйскі Песах быў у суботу. Ісус быў укрыжаваны і памёр перад надыходам свята ў пятніцу ўвечары. Менавіта тады, калі па традыцыі забівалася ахвярная ягня, а ў нядзелю раніцай вучні выявілі, што Ісус уваскрос. Габрэйскі Песах стаў правобразам і доказам сапраўднай Пасхі. Кроў ахвярнага ягня сталася правобразам крыві Божага Сына, якая была пралітая за ўсё чалавецтва, каб збавіць яго ад будучага Божага гневу. Як і ў выпадку габрэйскай традыцыі з кроўю ягняці, кроў Ісуса сапраўдная і дзейсная для тых, хто прымае гэтую ахвяру верай. Гнеў Божы пройдзе міма такога чалавека. Пэўную колькасць дзён пасля ўваскрасення Ісус з'яўляўся вучням, супакойваў і настаўляў іх. За гэты час яго бачыла мноства людзей. Перад адыходам Ісус асаблівым чынам загадаў вучням маліцца і чакаць абяцанага хрышчэння Духам Святым. Затым ён узнёсся на нябёсы. Вучні спраўна супольна маліліся і чакалі абяцанага ад Бога. Сімвалічна, што спаўненне абяцанага адбылося ў час габрэйскага свята Шавуот. Нагадаю, што гэта быў дзень, калі Майсею на гары Сінай былі дадзеныя скрыжалі з законам, знакамітыя 10 прыказанняў. Толькі вось габрэйскі народ на працягу ўсёй сваёй гісторыі выявіў, што не здольны выканаць іх пры ўсім сваім жаданні. Здавалася б, усё проста, але не атрымліваецца. Прыказанне «не забівай», а гнеў нібы валодае табой, што нават калі фізічна не забіваеш, то вельмі часта думаеш ці кажаш «пазабіваў бы». Прыказанне «не крадзі», здаецца, устрымліваешся ад крадзяжу, але думкі так і цягнуцца да таго, што хочаш, чаго жадае душа. І гэта датычна, здавалася б, толькі самых натуральных і простых прыказанняў. І вось праходзіць тысячы гадоў, і роўна ў дзень габрэйскага свята Шавуот, і роўна на 50-й дзень пасля ўваскрасення Хрыста на зямлю сыходзіць Дух Святы. Каменныя скрыжалі, што былі дадзеныя Майсею, становяцца правобразам. Божы закон быў дадзены, але здзейсніць яго людзі былі не ў стане. Тады ў гэты ж самы дзень праз тысячы гадоў на зямлю сыходзіць Дух Святы і ўваходзяць ва ўнутранасць вучняў Хрыста. Такім чынам творца засведчыў, што з гэтага часу закон Бога запісаны не на каменных скрыжалях, а на цялесных скрыжалях сэрца, наўпрост глыбока ва ўнутранасці веруючых людзей. Бог уваходзіць ва ўнутранасць чалавека, і Божы закон высякаецца на яго сэрцы, становіцца часткай глыбіннай сутнасці кожнага веруючага. Ці магло гэта адбыцца выпадкова, каб спасланне Духа Святога адбылося ў габрэйскае свята Шавуот, калі габрэйскі народ святкаваў атрыманне скрыжаляў з 10 прыказаннямі. А Пасха ў васкрасенні Хрыста адбылася ў дзень Песаху, выхаду з Егіпта. Ці магло адбыцца выпадкова, што кроў ягняці стала сімвалам пралітай крыві Божага ягняці, Сына Божага. А каменныя скрыжалі сталі правобразам нябачнага Божага закону, які высякаецца на сэрцы тых, што паверылі. Прынамсі, трэба быць несмяротным і ўсемагутным, каб такім чынам кіраваць падзеямі на зямлі. І менавіта такім з'яўляецца Бог, адзін толькі Бог. Бог заўсёды прагнуў мець адносіны з людзьмі і быць блізкім да іх. Бог ёсць любоў. І менавіта гэта сталася прычынай стварэння чалавека і далейшага пляну выратавання праз свайго адзінароднага Сына. Але грэх аддаліў людзей ад Бога. Таму і ў храме, а больш дакладна частка храма, што называлася Святое Святых, дзе знаходзіцца Божая прысутнасць, была аддзелена ад людзей заслонай. Гэтай заслонай быў грэх. Заслона ў храме паказала, не ўсё ў парадку паміж Богам і чалавецтвам, існуе падзяленне. І каб ліквідаваць гэтую заслону і падзел, прыйшоў Ісус. Божы Сын нарадзіўся ў гэты свет і ва ўсім быў падобны на нас апроч граху, прайшоў жыццёвы шлях, меў спакусы і выпрабаванні. Бог уцелавіўся, каб прыняць пакаранне ў сваім целе, бо чалавецтва павінна было быць пакарана за грэх. А 2 разы за адно і тое ж не караюць. Таму калі Ісус прыняў пакуты і памёр на крыжы, яго цела пакутавала і несла пакаранне, і гэта была пакута за грахі ўсіх людзей.
Усё чалавецтва было пакарана ў целе Хрыста. Грэх быў асуджаны і прыбіты да крыжа. І гэты падзел паміж Богам і людзьмі быў ліквідаваны. Таму заслона ў Іерусалімскім храме разарвалася, прычым зверху, з боку Бога. І стала ясна, ужо няма падзелу паміж святое святых і людзьмі. Для тых, хто прымае веру ахвяру Хрыста, што Ісус памёр менавіта за яго, замест яго, для яго, што пакаранне, якое павінен несці чалавек, споўнілася ў Божым Сыне Ісусе Хрысце, на таго распаўсюджваецца выратаванне. Грэх такого чалавека становіцца пакрытым. Ужо няма заслоны, якая адлучае такого чалавека ад Бога. А 2 разы за адно і тое ж не караюць, бо Бог справядлівы. Таму Бог ужо не карае чалавека, што пакаяўся. Чалавек, які прыняў усім сэрцам Хрыста як збавіцеля і Господа валадара жыцця, нараджаецца звыш. Яго дух нараджаецца звыш, злучаецца з Господам. І такі чалавек становіцца новым стварэннем, Божым дзіцём, народжаным звыш. Вось што дала Пасха, вось што дала ахвяра Хрыста і пралітая ім кроў. А затым ужо народжаны звыш, ачышчаны дух чалавека ўваходзіць Дух Святы, і чалавек становіцца храмам Божым, святое святых. Самая каштоўная Божая прысутнасць з гэтага часу не дзесьці там, не ў будынках, не ў каўчэгу запавету, не ў Іерусалімскім храме, а наўпрост ва ўнутранасці чалавека. І Дух Святы піша прыказанні проста ў сярэдзіне чалавека. Ужо не патрэбныя скрыжалі, не патрэбны чалавек з палкай, які стаіць і вартуе, каб ты выконваў закон Божы і не грашыў. Памятаеце, як Ісус адказваў жанчыне самаранкі, калі яна пыталася ў яго пра месца пакланення Богу. Але надыходзіць час, і ён ужо надышоў, калі сапраўдныя паклоннікі будуць пакланяцца Айцу ў духу і праўдзе, бо гэткіх паклоннікаў Айцец шукае сабе. Узгадаем і іншыя словы Хрыста з Евангелія паводле Яна з 14 раздзела. Абаронца ці пацяшыцель ж Дух Святы, якога пашле Айцец у імя маё, навучыць вас усяго і нагадае вам усё, што я казаў вам. То бок першая адметная роля Духа Святога ў нашым жыцці – гэта настаўленне. Праз Духа Святога мы далучаемся да Божай мудрасці і прымаем ва ўнутранасць нашу свядомасць Хрыста. Мы навучаемся адрозніваць у гэтым шэрым свеце белае і чорнае, добрае і благое. Другая, не менш важная роля Духа Святога – гэта абарона ці пацяшэнне. Здавалася, можна сказаць, што гэта розныя дзеянні, але найгалоўнейшае – гэта стварэнне вакол веруючага чалавека зоны Божай прысутнасці, Божага супакою, такім нябачным для чалавечых вачэй шчытом, што абараняе нас ад знешніх негатыўных уздзеянняў. Трэцяя роля Духа Святога – гэта нагадваць нам усё, што казаў Ісус. Гэта было немалаважна для вучняў Хрыста, бо менавіта праз гэта пад кіраўніцтвам Духа Святога былі напісаныя ўсе Евангеліі і ўвесь новы запавет. Таксама гэта адметна і ў нашым жыцці, калі мы ў пэўнай сітуацыі прыгадваем словы Пісання ці атрымліваем адказ на малітвы тым жа самым чынам. Гэты закон Божы можа жыць проста ў табе. Ён знутры можа навучаць цябе, падказваць, калі ў розум прыйдзе думка зрабіць грэх. Гэты закон проста знутры кажа табе: гэта грэх, не рабі гэтага, не засмучай Бога. Таксама гэты дзень называецца Днём Троіцы, бо ў гэты дзень свет відавочна ўбачыў Бога трыадзінага. Тое, пра што ведалі нямногія і было няяўным чынам паказана ў Пісаннях, раптам сталася відавочным. Бог – гэта Дух, і Ён жыве ў сваім царстве ў недаступным святле, але Ён уваходзіць ва ўнутранасць духа чалавека ў самую глыбіню чалавечай сутнасці. І раптам аказваецца, што і Хрыстос, і Айцец праз Духа Святога унутры чалавека маюць з ім зносіны. Як жа здзівіліся апосталы, зразумеўшы, што Ісус, якога яны любілі і з якім хадзілі 3 гады, цяпер унутры іх ёсць. Сын у Айцы, Айцец у Сыне, у Духу Святым, і ўсё гэта у духу веруючага, хрышчанага Духам Святым чалавека. Чалавек становіцца часткай Божай асобы, самым дзіўным, звышнатуральным і нябачным для іншых чынам. Вось што сказаў Ісус вучням у Евангеліі Яна ў 14 раздзеле: «Не пакіну вас сіротамі, прыйду да вас. Яшчэ трохі, і свет уже не ўбачыць мяне, а вы ўбачыце мяне, бо я жыву, і вы будзеце жыць. У той дзень спазнаеце вы, што я ў Айцу, і вы ўва мне, і я ў вас». Той дзень – гэта якраз дзень Троіцы, дзень спаслання Святога Духа. Дзень Троіцы ці Пятидзесятніцы з'яўляецца таксама днём нараджэння Божай царквы, царквы Христовай. Таму што ў гэты дзень царква ўмацавалася сілай звыш. Апосталы пры суправаджэнні цудаў і знакаў Божых сталі абвяшчаць Евангелие, сталі каяцца і збаўляцца людзі і праз гэта далучацца да Божай царквы. Унутры кожнага з гэтых людзей пасяліўся Святы Дух ад Бога. Такім чынам, на цялесных скрыжалях сэрца быў напісаны закон Бога жывога. Папа Рымскі Ян Павел II, калі ў свой час наведваў камуністычную Польшу, сказаў на плошчы вельмі важныя словы: «Няхай Дух Божы прыйдзе і адновіць аблічча зямлі, гэтай зямлі». Niech wstąpi Duch Twój
Niech stąpi duch Twój i odnowi oblicze ziemi, tej ziemi. Гэтыя словы, можна так сказаць, сталіся пачаткам тэктанічных зрухаў у вызваленні Польшы. Давайце і мы будзем працягваць маліцца за Беларусь, працягваць за Дух Божы, які абновіць аблічча беларускай зямлі. Бо нам так неабходна гэтае абнаўленне, неабходнае ачышчэнне ад усяго зла, што напоўніла гэтую зямлю. І за гэты час, я думаю, мы ўжо упэўніліся, што толькі Господ Бог зможа дапамагчы Беларусі. Подписывайтесь на наш YouTube-канал, сачыце за навінамі ў сацыяльных сетках, заходзьце на наш сайт Worship.by, далучайцеся да праслаўлення Господа на нашай роднай беларускай мове. Божых дабраславенняў. Да сустрэчы!